Доброї раніці, доброго понеділка, мої шановні глядачі. Радий всіх бачити, сподіваюся, ви вже вподобали. Ці підписалися, наприклад, навіть на канал. Один я тільки не чую свого голосу. Чому? Де він подівся, мій голос? Доброї раніці, доброго понеділка. Я забувся, у нас на ютубі буде затримочка. Так, затримочка буде велика. Та й похер. Вибачаюся, так. Подрубаємо. Так, ось гэта мы подрубаем, як і абяцаў, у нас будзе ўсё. Гэта быў мод на аўтапаліў. Вось ён нам будзе патрэбным. Куды ж без яго? Так. У нас по плане збор ураджаю, наколькі я памятаю. У нас по плане зарабіць грошай на кароў. Магчыма, мы ўжо ў гэтым відэа пачнем будаўніцтва неабходнага, бо у нас тут 31 500 еўра. Вось, мяркую, што напрыканцы гэтага відэа гэта будзе каля 200. А калі я не памыляюся, на кароў, на добрую такую вось гаспадарку нам патрэбіцца 300 000. Плюс-мінус штосьці такое. Можа быць, папросту менш галоў будзе у нас на ферме малочнай. Вось, але будзе дастаткова, каб пабудаваць хаця б комплекс. Яшчэ трэба будзе падумаць, можа адразу і нейкую перапрацоўчую прамысловасць паставіць для малака, правда? Вось, так што такія справы. Спадзяюся, выходныя у вас прайшлі добра, прадуктыўна, пладавіта, лепей казаць. Вось, так што нейкія тут смс-кі прыйшлі дзіўныя. Выбачаюся, адцягнулі ўвагу. Так, пачынаем. Дарэч, што я вам сказаць хачу? Набыў сабе новы манітор. Мне ёсць новы манітор, у мяне вочы зараз крыху па-іншаму працуюць, таму што манітор у мяне бляха пляскаты, а мінулы быў увогнуты. Лёха, вітанкі, рады цябе бачыць, як твае справы, як выходныя прайшлі, што цікавага паспеў зрабіць. Так, чакай, а тут у нас расце трава, а тут у нас... А дзе мы збіралі? Мы ж тут збіралі ўраджай, не? Мы ў мінулым відэа збіралі тут і там, а зараз тут, усё. Так. Адчапіся. Паехалі, будзем зараз ставіць гэтага лахмана найміта, каб ён нам усё тут стругаў. Так, щось я не разумею, у нас нейкае надвор'е кепскае, што так шэрае ўсё. Навошта ты эмэрнік сагнуў? Што такое эмэрнік? Ну і каго я сагнуў? Манітор сагнуў. Ты пры мяне... Не пра гэта размова была. Размова была пра тое, што я набыў манітор сабе, у мяне новы манітор, зараз 2К. Ён пляскаты, а мінула быў сагнуты. То ў мяне краху вочы, ведаеш, дзіўна себе паводзіць. Адчуванне такое, нібы я гляжу на выпуклы манітор. Карацей. Так, свае асаблівасці, дзе мы наперад. Раскрыць, опусціць, запусціць. Давай, запускай. Так. Зараз гэтае. Раскрыць, опусціць, запусціць. Да, добра, дзякуй. Бакі баляць, а што з бакамі стала? Што з бакамі? Якая 32? Не, 27, ты што? Мінулы быў 24, таму... Стоп, трэба тут переключыцца будзе. Падняць гэтае. Каб не лезці на суседнія гэты участак. Всё, полетели. Як у мінулы раз, караці, мы праляцім тут, што трэба, самі зробім, потым найміта паставім. Пакуль не блага, караці, адзінае, што трэба, мабыць, яскравасць все ж таки паднесці, бо неяк усё занадта шэра, мне падаецца. На мінулым было лепей, у тым сэнсе, што
Яскравасць была вышэйшая самого манітора. Але нічога. Так, адляжаў бакі. Таму баляць. Нішто сабе жыццё у цябе цікавае. А я, ты уяўляеш сабе? Карацей, я пабачыў, што у пятніцу, карацей, я стрыміць скончыў раніцаю. Увечары пасядзеў крыху паперакладаў Ведзьмара, як заўсёды. І нешта, бляха, мяне так накрыла не тое смуткам, але ж, стаміўся. Карацей, просто ўжо нават галава разбалілася напрыканцы дня, там таблетку не піў, бо яшчэ можна было трываць, але ўсё роўна, карацей. Такое было адчуванне дзіўнаватае. Вось, да чаго это я кажу? Да таго, што я правёў выходныя без стрымоў, я ўвогуле нічога не глядзеў, ты уяўляеш сабе? Я адпачыў. Суботу я нават не падыходзіў да Ведзьмара, я не перакладаў яго. Так, але ж, мусіць, ён тут не будзе збіраць, правда, бо гэта не мой участак, так? Ось, карацей, а ў нядзелю затое, блядь, у нядзелю я псіхануў. У мяне жонка, трэба было на 34, каб вочы як... Здзекуецца, не, дзякуй. Я пакуль што нават да 27 прызвычайваюся. Прашу зразумець і прабачыць, як кажуць. Бо ён сапраўды выглядае як рыб'я вока, разумееш? Ён такі выпуклы. У мяне ж, гэтая бляха, як то кажуць, шарики за ролики пакаціліся. Вот это здрада Ведзьмаракі, не-не. У нядзелю псіхануў з Ведзьмаром. Карацей, глядзім. На мінулым тыдні я пераклаў 2,5, не з паловай, трохі менш тэчкі. Вось, чаму выявілася... Карацей, ад чаго, мабыць, я стаміўся вельмі моцна ў пятніцу, таму што, адкрыўшы тэчку, гэта была 3-я тэчка. Выявілася, што яна ў сабе мела яшчэ 8. То бок у мяне аб'ём працы, ён павялічыўся ўдвая адразу. Вось дзякуючы гэты тэст. Карацей. І, мабыць, праз гэта галава такая, тыпу, не, бацька, ты думаеш, што ты робіш? Вось, пайшлі ўсё нахер. Вось, але ўсё роўна, я пятніцу дарабіў, у суботу адпачыў. Вось, і у нядзелю я зрабіў 3,5 тэчкі, уяві сабе. Вось, то бок, вядома, што я яшчэ знаходжуся на той тэчцы, якую пятніцу адчыніў, і ўбачыў, што там 8 тэчак унутры ляжыць. Вось, але тым не меней, ўсё роўна ў нядзелю 3,5 тэчкі зрабіць, я такі проста вау, калі паглядзеў на гэты аб'ём, я ачмурэў. І пры гэтым падкрэсліваю, я не стаміўся, я ўчора лягаў спаць у добрым настроі, галава не балела, шыкоўна. Але, карацей, на вока трапіла яшчэ статыстыка, колькі я ўжо правёў у рэдактары гадзін. І, блядь, я такі, крыху, як бы гэта мовіць, каб гэтыя грошы яшчэ хтосьці аплочваў, то было б добра, так? Калі каму цікава, 240 гадзін. Я ўжо праседзеў толькі ў рэдактары, пры гэтым падкрэсліў, што, памятаеце, паказваў на гэтай справаздачы файл экселёўскі. У гэтым файле я правёў увесь студзень і канец гэтага снежня. То бок, гэта літаральна за 1,5 месяца, не болей. О, што добра, калі праца ў кайф. Просто пиздя, шалець. 240 гадзін за 1,5 месяца на пераклад. То бок гэта вось праца ўвечары пасля абеду. Не, ранкам я не сядзеў амаль што ніколі, толькі на выходных, калі была такая магчымасць. Але ўсё роўна 7-дзённая праца, вось яна так размяркоўваецца. Падаецца, што ў дзень я сяджу там па 3 гадзіны недзе над перакладам, а яно, бляха, вось калі так пашыраецца на ўвесь месяц і на выходныя, выходзіць такая, бляха, купа гадзін, што проста ашалець можна.
Вось, але іду паціху. Зараз гэтая тэчка, пра якую кажу, што ў ёй аказалася 8 унутры файлаў, 8 вялікіх квестаў. Гэта тэчка звязана... Яна называецца сайт-квесты. Вось, і гэта сайт-квесты Новіграда. Не ведаю, ці гэта адносіцца да пралога, як я думаў. Вось, але тым не меней перакладаю. Такія дзівосныя моманты ўзнікаюць. Карацей, спойлераў проста процьма. Я ўсе квесты ведаю. Гуляць будзе не цікава. Але што цікава, гэта тое, што ў рэдактары як гэта ўсё арганізавана, як усё гэта працуе. Карацей, мабыць, вось хто ведае Вадзьмара, хто гуляўся, бо я стрымы глядзеў, я гэты квест памятаю, як чал праходзіў. ВРВ па палях. Так, ой, я сижу, бляха, ляса тачу, а трэба ж нейкую працу зрабіць, правда? Хай гэты бот катаецца, мы ўсё роўна з ім усім зробім. Так, штосьці мыш чапляецца, не чапляйся мыш. Вось, трэба паглядзець воўну нашу. Мне падаецца, я яе скідаў усё ж такі, так? Так, я ўсё скінуў. Ежа ёсць, там ежа была, і тут ежа ёсць. То бок гэты ўраджай мы цалкам аддаем на продаж. Вось, пра што я хацеў, квест звязаны з гвинтам, памятаеце, там недзе ў Новіградзе было такое, што граф ці не граф, карацей, нехта вельможны, ён, дарэчы, як вам графіка на 2К? Яна лепшая за Full HD, ось у вас на экране бачна, мусіць быць, таму што мне падабаецца, яна лепшая стала, значна лепшая, адзінае, што вось выраўноўванне гэта галоўнае, не падабаецца правады. Вось. О, як я маюся? Добра вырла, спадзяюся, таксама. Я тут скарджуся на жыццё сваё. Вось, давайте мы гэтую ваду зробім, якую я аўтаматычна сабе ўсё гэта зрабіў. Крацей, вось гэты квест. І там была дзяўчына, Саха, падаецца, ці альбо Саха, якая завецца. Яна там не падманвае, а карацей прасіла Ведзьмара дапамагчы ёй скрасці грошы, калі раптам яны прайграюць у гэтым турніры гвинта. Зачыні дзверы, ёпта маць. Вось. Выявілася, мне б такое жыццё, выявілася, што ў рэдактары, гэта, я памятаю, дакладна памятаю, што гэтая дзеўчына, яна голая з'яўляецца толькі тады, калі ты там адпаведна паварочваеш квест ужо пасля ўсяго. Вось, Геральт мае магчымасць з ёй пераспаць. Але падчас перакладу табе даецца магчымасць паглядзець сцэну, то бок, дзе агучка ідзе, і яны там размаўляюць паміж сабой, абменьваюцца гэтымі дыялогамі. А ўжо потым пераключаешся на укладку, у якой яны знаходзяцца менавіта дыялогі, тэкст. Дык вось, у гэтым рэдактары гэтая дзяўчына, яна пастаянна голая, абсалютна голая. У адных майтках, карацей. Я ўвогуле не зразумеў, божах, навырваць, ты малайчына. Соты стрым запар ідзе, просто малайчына. Каб ведаў, хто глядаеш нумар 1. Я гэта ведаю, ВРВ, пра што ты кажаш увогуле? Ты самы трывалы, самы пастаянны, стабільны глядач, які маецца на гэтым канале за ўсю яго гісторыю існавання. Так, чакай, дзе гэтая? Купна. Дзякую за магнатэры. Так, не машыны, чакай. Дзе купля будаўніцтва? Мне трэба знайсці ваду. Памятаеце, вось гэта то, што я казаў, што трэба ваду зрабіць сабе аўтаматычна, каб яна была. Вось і гэта і спрабуеш зараз зрабіць. Гэта маленькія заводы па вытворчасці малака, перапрацоўцы малака, так? Не, нешта іншае. Кравецкія майстэрні. Кропкі продажаў не. Чакайце, зараз знайду. Калі знайду ўвогуле. Культывуванне. Так, гэта энергія. Не тут. Зараз сараю варта шукаць гэта ці не. Я вось спраўдзіў жа ж наяўнасць мода гэтага перад запускам. Я ж яго паставіў сабе. Во!
Так. А что ты мне кажешь, он перекроется іншим веком, коли так и треба? Коли я тут поставлю, я ж не заеду сюда. Чекай. Так, давайте. Як ти працюєш? Так, piping to rain water to your stables, greenhouses. Мільярд літрів води він від себе. Так, ну давай так ми зробимо. Ось тут ми його поставимо. Можна поглядіти, як ти будеш працювати вогонь? Ніяких наладів, нічого нема. Та й холера з тобою пожухне. Здався ти мені. Так, давай глядеть. А з замками питання вирішив на перекладі? З замками. А, ти ті, які не перекладалися? Ні. Льоха, ти пропустив, мабуть, коли казав на опошній момент, ось коли робили стрем, який план у нас буде, тому що ніхто не казав, що хотел бы бачыць гэты пераклад раней за завершэнне і вырашыў я зрабіць наступным чынам, то бок мы бяром усе даступныя дыялогі, якія ёсць у гульні, і ўсё, што магчыма, перакладаем, то бок некаторы там адсотак не перакладзецца, але з гэтым зоймемся ўжо пасля таго, як апублікую. То бок, што робім? Перакладаем, пакуль гэта магчыма, усё, што магчыма. Вось, там ще трэба будзе бестыярызнасці таксама перакласці. Вось, і публікую. І ўжо другая версія перакладу будзе, вось, калі атрымаецца, вядома, перакласці тыя дыялогі, якія вось з замкамі, то тады зраблю яшчэ адзін апдейт гэтага мода. Такія вось планы. Вось, а самі замкі я так і не знайшоў пакуль што нідзе ніякай інфармацыі. Я і не шукаў, вядома, яе так, каб ужо уяўна сказаць, што вось я над гэтым працую. Не, калі-нікалі там, ведаеш, зазірнуў. Філ, вітанкі, божух, на якія чалавекі ў нас тут з'явіліся. Філ, выбачаюся, сёння на Ютубе будзе затрымка амаль хвіліна. Так што за гэта выбачаюся, я просто там у наладах галку не туды паставіў, калі рабіў анонс. Таму раптам што пераходзь на Twitch. Там імгненная рэакцыя. Вось. Як твоя справа, дарэчы? Мне ўсё добра, мне ўсё выдатна. Нема на што скардзіцца. Працуем, развіваемся, вось новы манітор набыў. Зараз з ім гуляю. 200 Гц, 2К раздзяляльнасць. Пакуль падабаецца. Адзінае, што трэба будзе адаптаваць усе гульні да гэтага, бо я бачу, што тут як гэта улагоджванне, праўда, называецца, налады. Яны троху па-іншаму выглядаюць. Трэба будзе абраць іншую наладу опцыю. Вось, да і разважаем пра тое, як у нас ідзе справа з перакладам Ведзьмара трэцяга на беларускую. Вось, так што такія вось справы, такія вось выходныя ўдалыя ў нас атрымаліся. І адпачыць удалося, і папрацаваць удалося. Я задаволен. Люблю такое. Ужо два моніка, так і было два моніка. Лёха, у мяне ж замест другога манітора быў тэлевізор стары. Ну, гэты LCD, памятаеш, такі яшчэ тэлевізоры былі лампавыя. Ну, то бок, літаральна, у іх лампа стаяла энергазберагаючая.
замест этого диода. А на Твиче так само канал называется, а ты можешь найти посылку на Twitch непосредственно в описании канала. А канал так само, толькі адзінае, што на Ютубе гэта беларуская мова, а на Твиче, мне падаецца, гэта ангельская мова. А так само Дед Максим. Так, трэба будзе сюды павярнуцца. А я не хачу. Я лепш зараз вось так паварушу ўсё. Ось, то бок раней стаяла з правага боку 32-ка Full HD, LCD-шная. Вось. Вялікая курва. Затое працавала як належыць. Колькі гэтаму тэлевізару было гадоў, слухай? 17 год. Ты яшчэ ж такія направляў? Ты направляў тэлевізары? Нішто сабе. Ты рамонтам займаўся? Очень мрэнна. Валер, я вось што, бляха, але вось яшчэ са школы электрафізіку проста. Ой, як гэта для мяне цяжка вам не перадаць. Пры гэтым пры ўсім я любіў гэтыя рэчы, я любіў паяць, я любіў займацца, я, мабыць, казаў, не казаў, я ж займаўся судамадэляваннем, то бок я рабіў мадэлі караблёў. Вось, нават выканаў кандыдат у майстры спорту ў свой час. Божах, які гэта год быў? 99-й, падаецца. Вось, ну то бок гэта было шыкоўна. Але электрафізіка, вось гэта школьная праграма, блядь, я ледзь на тройку выцягваў. Ледзь. Па пяцібальнай сістэме. Обе. Ты як лепус. Ты як лепус, ты таксама, бляха. Купіў я, карацей, новы Resident Evil, на жаль, за выхадныя не пасіх прайці, але гра просто... Слухай, я бачыў графічна, яна прышпільна выглядае. Я глядзеў праходжанне літаральна хвілін 5. Мне таксама спадабалася, ажно закарцела прайсці. Хаця, вось, не люблю гэткі жанр гульняў, але тым не меней. Яна сапраўды зачапіла і нешта такое там. Нешта цікавае. Дарэчы, не так даўно ўбачыў, што ў Xbox ляжыць Village, але Village гэта ж там з гэтай, бляха, сісястай бабінай, правда? Якая там з пазурамі такімі, як драпежнік. Ледзі нейкая там у белым. Карацей, будзем бачыць, будзем жыць, паглядзім. А гульня проста кайфовая. Выглядае так, спадзяюся, што... Альсіна Дімітрэску, во, Дімітрэску, сапраўды. Так, там зараз гэты хлопчук ужо дастрыжэ, то мы на яго пераключымся. Нам трэба будзе ўсё гэта у валкі пазбіраць і потым зачапіцца вось гэтым нашым цюказборшчыкам. Я акурат перад выхадам новае прайшоў вёску. Ты маеш на увазе, я зразумеў, ты, то бок перад выйсцем новай часткі Resident Evil ты прайшоў Village. Ну, карацей, паглядзім. Дарэчы, на гэтым тыдні у нас будзе новая гульня, уведзеная ў ліст. У спіс наш гульняў. Мы пагуляем у Аватара, пройдзем. А ўжо потым можа і з'явіцца, дарэчы, гэтыя Resident Evil. Раз ён ёсць у Xbox, то мяркую, што мы яго пачнем праходзіць.
Ну, бляха, лётае як. Паглядзі на яго. Вось што азначае навейшы гэты трактар. Цягне як мае быць. Дарэчы, а у вас таксама, як і ў нас. У нас у Беластоку я заважыў зграі птушак, якія лятуць з поўдня. І усялякія гусі, лебедзяў не бачыў, гусі. А яшчэ хрышчоная званіла мне, тэлефанавала, казала, што яны бачылі ўжо журавоў нават у Беларусі, на Берасцейшчыне, карацей, ух. Так, давай мы з табой сюды, а з табой туды. Так, усё складай. Які брудны жудасць. Я калі не гуляў, то думаю, што зайдзе. Дзякуй, буду глядзець. Буду глядзець. Калі не забудуся, пасля аватара будзем праходзіць в такім выпадку. Гэтую гульню. Я не фанат, зноўку паўтаруся, не фанат, таму у мяне чаканняў ніякіх няма. Вось, і шчыра скажу, што я не глядзеў праходжанне нават Village. Я ведаю толькі адное, што яна вельмі спадабалася грамадству. Вось, ну тыпу, адна з лепшых гульняў той год была. А ўжо калі разважаць, наколькі я памятаю, глядзеў нейкі не то агляд, не то што. Вось, магчыма, Олдбой, дарэчы. Калі раптам Філ ведаеш гэтага хлопца вашага украінскага. Вось, то ён распавядаў, што гэта з серыі гульняў адна з найлепшых. Літаральна там у топ выходзіць. Чысціня. Крумкашы лятуць у пяцёх. Давай, скідаем абсталяванне. Зараз будзем сабіраць валкі гэтыя. Ух. Філа, що у тебе адбуваецца? Распавядзі, калі ласачка, а то апошнім разам ты быў такі засмучаны. Усё было не дзякуй Богу. Можа, ўсё направілася, ўсё пайшло ўгару, не? Так, падаецца, я тут рановато проезжаю. Потому что тут трава. Зараз час лечаць, але не поўнасцю, вядома, жыву далей. Дык а ты агулам зараз на працы, ўсё добра ў цябе? Я так мяркую, што нічога у асабістым жыцці ты не змяняў. Тое, што было, як ёсць, неяк трымайся. Можа, на працы стала лепш, хто яго ведае. А дзе валацуга гэтая п'яная? А, во, за мной едзе. Я там толькі што зрабіў гэты валок, і ён праехаў, усё разбурыў, паскуднік.
Усе добра, асабіста нічога не змянілася, але не паміраць праз гэта, вядома, што не. Вядома, што не. Так, навколо яшчэ багата чудовых людзей, то і заўжды можа быць гарніша. Ну то добра, вельмі рада, што ты такі аптымістычны, наладжаны, гэта прыемна чуць. Так. Падбяром гэтае. Падабралі хіба што. Ну, гэта факт. Гэта факт, вядома. Так, тут трэба акуратна, бо там бачу зноўку трава. А да рэчы, нагадай, калі ласка, ты казаў, што ты сам з Адэсы і там жывеш зараз. А я так разумею, у цябе сваякі тут там і гэтак далей? То бок, можа, нейкая там брат, сястра, маці, бацька. Жартую, вядома, яна добры чалавек, але сталася як сталася. Добра, без скандалю, вытрым звязок, але пока не разумею, навіщо. Калі так, я табе так скажу. Я вельмі даўно нешта падобнае меў. О, божахна, гэта было пачатак нулявых. Былі падобныя стасункі, калі мы таксама разышліся, і тыпу ўсё добра, і тыпу сувязь гэтую падтрымлівалі паміж сабою. Карацей, у любым выпадку разышліся моўчкі проста. Мы не размаўляем адзін з адным. І ты знаеш, гэта было лепш. Стала лепш. Гэта, магчыма, проста мой выпадак, але яно перашкаджала, калі спрабавалі будаваць нешта іншае. Яно не атрымлівалася, разумееш, не адпускала, калі падтрымлівалі сувязь гэтую. Акрамя церы зачым у Адзесе. О, ну то шыкоўны філ. Як, на мой погляд, гэта проста цудоўна. Калі ўсе побач, асабліва, калі ты кажаш, што вакол шмат добрых людзей, гэта проста шыкова. Гэта тое, што трэба, мне падаецца. Лёха там нейкі запосціў, не разумее, што гэта за смайлік. Санта-Барбара нейкая. Ці што гэта? Што ты, курва, там робіш? І вона знову розкидає те, що я зробив. Блять, вахлак йобаний. Ну ти погляди на його, га? О, ти чорт. Ось їздив же ж по гэтому краю. Какого холера він туди полез? До рэчы, ведаеце што наконт перакладу Ведзьмара і вось гэтымі вось усімі лайнкамі і гэтак далей. Вось я просто зараз вылаюся на чорта гэтага. А выявілася вось што. Магчыма, на гэтае часта спасылаюцца людзі, калі кажа, што перакладаючы з расейскай, трэба там уважаць на усялякую лексіку, фанетыку і гэтак далей. Выявілася, што не зусім гэта так працуе, простое, што дыялогі гаўно. Во! Я перакладаў у нядзелю.
Як мне падабаецца сельгастэхніка, гэта моя мрэнная маці ахуенную ферму з афігеннай тэхнікаю. Бля, гэта вельмі цяжка. Я табе скажу, як былы заатэхнік. Я ж не памятаю, казаў табе ці не, я ж сельгас адукацыю маю. Ну і навуковую ступень там жа ж. Вось, і працаваў некаторы час. Гэта вельмі цяжка. Вельмі цяжка, курва. Гэта просто, блядь, для мяне гэта святыя людзі, якія займаюцца фермерствам, падкрэсліваю, не калгасамі, а фермерствам. Гэта, блядь, святыя людзі. Яны проста недаацэньваюць сваю працу. Яны не дазарабляюць тых грашэй, якія павінны зарабляць. Ну, гэта я, вядома, са свайго досведу беларускага кажу, бо у нас там і падаткі, у нас там і крэдытныя стаўкі неверагодныя, гэта штосьці чымсьці. Я на поле вырас, мяне табе не звыкаць. Не пра гэта, то бок я разумею, што фізічная праца і тое, што звязанае з полем і гэтак далей, ну, яно цяжкое, але тым не менш усё роўна, яно прыемна. Я кажу пра выжыванне. Вось я проста для прыкладу табе распавяду пра досвед фермера, які каля горадні жыве, ну, каля майго гораду. Так, і што было? Карацей, ён займаўся на пачатку зрабіў сабе свінаферму, каб вырошчваць свіней. Вось, у яго быў план, там, бізнес, усе справы, карацей, на колькі? На 80 галоў. Вось, каб весці гэткую гаспадарку без свайго поля аніяк. Вось нават некалькі палёў трэба. Я ўжо не памятаю, колькі там гектараў яго было, але было. Вырошчваў розныя, падаецца, 3 віды, 3 гатункі гэтага збожжа, каб рабіць сумесь, вось гэтую кармавую, так, каб карміць гэтых свіней. Вось, яны былі на, мне падаецца, аптымальнай сістэме гэтага, бляха, не росту, як я назовецца, блядь. Ой, гадаванне, то бок сухая сумесь падаецца проста ў волю. Свіням табе не трэба кантраляваць нічога, не трэба нічога змочваць. Карацей, вады ў волю ў адным месцы ставіш і проста такі бункер з не мукою, а драбленым гэтым вось зернем у другім баку, сумесь гэтага зерня. Вось, то бок не трэба табе там высілках ніякіх і гэтак далей. А ацяпленне гэтага свінарніку не трэба, нічога не трэба. Карацей, што табе трэба, гэта толькі закупіцца парасятамі, паставіць іх, прыгатаваць ім гэтае зерне і пабудаваць свінарнік непасрэдна. І штомесяц ачышчаць гэты свінарнік, то бок якая-ніякая тэхніка, ну, хай сабе дробязная патрэбная. То бок нічога такога звыш натуральнага не трэба табе дзеля гэтага. Але, блядь, ябучая дзяржава проста абкладае падаткамі ўжо з другога года існавання гэтай фермы чалавека, а падаткі там, блядь, да 48%. На той момант яшчэ былі такія льготныя умовы, блядь, з яго бралі, падаецца, 30-35. Вось, але вы ж ведаеце, у нас жа ж ёсць гэты фонд сацыяльнага забяспечання, які проста высмоктваў з гэтага чалавека ўсё. То бок, тое, што ён зарабляў, яму ледзь хапала на жыццё. Ён, вось калі мы берём звычайнага калгасніка, самага такога простага дзікунскага, які зарабляе там $200 на месяц, то гэты фермер, які цягне ўсю гаспадарку, які спрабуе ўсё аптымізаваць, які рахуе кошты ўсе, ён ледзь выходзіў за гэтыя $200 штомесяц. Вось наколькі складана весці гэткую гаспадарку. Бляхай. Мне падаецца, зараз так я траву збіраю тут ужо. Вось я пра гэта кажу, Філ, што ва ўмовах Беларусі, ну, гэта вельмі цяжка. Ну, вось у яго ферма гэтая, з якой тыпу ён мог бы жыць і зарабляць, і, бляха, проста немагчыма зрабіць у гэтых умовах эканамічных, якія былі на яго. А потым жа ж банкі, они ж ёбнутыя, вывучаюся ўсе. Ты нешта там забудзешся, ці проста у цябе там выпадкова
затрымка з гэтым плацяжом, табе штрафы лятуць, прыходзіць потым санэпідэм, гэтая праверка, тоже галаву ябуць, пажарнікі, менты. Ой, блядь, як я ўзгадаю, як я з ім паразмаўляў пра гэтае ўсё, там просто ніякага жадання, просто блізка падыходзіць да гэтага кшталту бізнеса няма. І добра было б, калі б можна было зарабіць са збожжа. То бок, што табе трэба? Поле заараў, забаранаваў, пасеяў, зжаў, апрацаваў, прадаў. Можна ж гэтага жыць, але ж не, блядь. На зерне ёсць ліміт, які ставіць дзяржава па закупцы. Ты не можаш прадаць збожжа даражэй, па рынкавых коштах. Бо ёсць ліміт, гэта як з малаком. На малако вось табе усталявалі, бляха, паталок, што ты не можаш прадаць яго даражэй за 2 рублі за літр. І ўсё, і хоць ты выебіся, хоць ты ўсрыся, што хочаш рабі, але табе не дадуць больше цаны, таму што дзяржава лімітуе закуп. Каб на выйсці пасля перапрацоўчага заводу яно ляжала на прылаўку за колькі там, я не памятаю, за 3 рублі падаецца. Ганьба. Для фермы гэта ганьба. Гэта таксама, а што у вас таксама ва Ўкраіне тое самае? Мне падаецца, у вас жа ж фермерства ёсць. То бок гэта не ўсё пад калгасамі ходзіць. Гэта вось я раней думаў, што лічыў, што у нас гэта простое, што усіх, так бы мовіць, падпарадковваюць калгасам. То бок, каб людзі не займаліся фермерствам, не займаліся уласнай ініцыятывай, а ішлі працаваць у калгасы. Такая, бляха, калектывізацыя па-лукашэнаўскі. У табе кадры не прападаюць, іначай якасць 1080 выглядае не на 1080. У мяне зараз 2К, якое заціснутае на 1080. Манітор-то у мяне зараз нова, гэта 2К. Не выглядае... Крэці, я пагляжу потым. Я потым пагляджу, што за якасць была на трансляцыі. Паглядзім. Гэта табе не Ведзьмара пераклад. Блядь, дакладна. Лёха, я лепш 3 разы буду перакладаць Ведзьмара, чым займацца вось гэткай гаспадаркай. Там хлопча яшчэ не пераехаў. Так, ты мне зноўку будзеш зараз псаваць валок, які я ўжо зрабіў. Паскуда палез, ты паглядзі на яго. Ты ж там ужо вошкаўся. Ох ты п'янь ботаўская. Я сабе таксама хачу 2К монітор, але боюсь заўжды, што гульні не будуць так плавна ісці. Бля, Філ, скардзишься, што ў цябе 40-70 звычайна, у мяне 30-60. І мне хапае для стрымінгу і ўсяго астатняга. Вядома, табе пойдзе, што ты хвалюешся. Нават гэта, не раздумвай, калі ёсць магчымасць, купляй, насалоджвайся. Ля, сапсаваў мне валок, падняў свае грэблі гэтыя, пад'ехаў уперад і паехаў далей. Ой, блядь. Аей-ваей, працаўнік году. І зноўку грэблі падняў, пад'ехаў, апусціў. Бляха, гэтыя баты, і зноўку глядзі падняў, апусціў. Гэта што такое? Што гэта за праца такая ў яго?
Подымае, опускае, падымае, опускае. Ля, ён просто сера, разумееце? То бок ён такі, ах ты, мало плоціш за гадзіну, вось табе за гэтае. На. Сквапная ты паскуда. Усё, завершыў. Сышоў. Кінуў працу. Вядома, трэба браць, я ў гэтым месцы ўжо багата вытраціў на зарадную станцыю 4 кВт-гадзіны, там мне трошка зачакае. Ну так. Так. Я вот зараз думаю, ведаеце што? Можа тут даволі добра развіліся, можа ў наступным годзе паспрабаваць стакаць ураджай травы гэтай. То бок проста касіць, а не збіраць яго адразу. Калі ведаеце, такая была фігня ў 22 ферме, калі ты можаш касіць бясконца доўга і потым збіраць толькі адзін раз на год, ну і прадаваць, вядома. То вельмі шмат часу рэальнага эканоміць, каб не вытрачаць усе на гэта ўсё збіранне і грабаванне. Так. Што, колькі разоў що тут? Раз, два, ну 23 разы пракаціцца і ўсё на гэтым. Будзем збіраць ужо, цюкаваць.
Так, ще раз і за гэтым, бляха, ёлупам, якім я тут разберу валок, трэба таксама будзе праехацца. Жовтень, гэта жнівень, правда ж? Ці не, гэта... А, гэта кастрычнік. Гэта кастрычнік. Верасень, жовтень. Так, верасень, кастрычнік. Так, выдатна. Ще 2 рази і все. Так, а ось тут, мабуть, я не зачеплю, правда? Старий валок і новий ГТ. Дробість, ну так, придется потом ще раз все равно ехать. Некий туман таки стелется, что за ён? Так, ну что, треба догнать, правда? Ну, то едем, не?
І нічога не прапусціў? Хіба што не, мы ж скончым проста працу нашу. Ну, маецца на ўвазе па валкаванні. Зараз будзем збіраць уцюкі. Усё надта прадказальна. Ніякіх хібаў няма ў гэтым працэсе. Гэта табе не Far Cry. Хаця і там таксама за кароткі час нічога не адбываецца. Ага, табе падабаецца, Філ? Мне таксама падабаецца. А што ж трэба ў гэтым жыцці, правда? Я лепш сваю галаву і сраку буду на працы напружваць, а ў гульнях адпачываць. А што гэта рабіць тут? Вось я праз гэта не разумею людзей, якія гуляюць у Hollow Knight ці гэты, бляха, там яшчэ была дзяўчынка такая скакала. Ну, другая частка, Silksong, о. Так, ну там же ж просто. Там голова кругом ідзе. Колькі ўсяго адбываецца на экране, і ты такі, блін, ну ёпта. Гэта глядзець складана, не тое, каб гуляць яшчэ потым у гэтае. Ну, я праз гэта вось і Евротрак сімулятор вельмі люблю. Ён, вось у адрозненні ад фермы, Евротрак увогуле ён такі. Мне падаецца, амёба змагла гуляць, у якой няма гэта, там пакуты. Ці я замаўляў Монік на eBay? Не, Лёха, у Польшчы ёсць вельмі цудоўная крама, завецца XCOM. Я амаль што ўсё праз яе купляю. Вось колькі я тут жыву, як я яе адкрыў для сябе, вось, то абсалютна ўсё. Чаму яна мне падабаецца? Таму што, па-першае, зварот, абсолютно приязны да карыстальніка, то бок да кліента. Любое пытанне вырашаецца на раз-два. Па тэлефоне немагчыма. У Беластоку ёсць, падаецца, адзін цэнтр продажу, куды ты можаш звярнуцца, і там табе дакладна ўсё павырашаюць. То бок, ну, сервіс неверагодна шыкоўны. Я ж, дарэчы, неяк распавядаў табе, памятаеш, пра тэлевізор, які набыў. Я вось не памятаю, у іх набываў. Так, у іх набываў. Вось. Ён, карацей, у мяне ляснуў. Пайшлі праблемы. Я проста пазваніў, патэлефанаваў. Ён такі, няма праблем, зараз прышлем. На наступны дзень прыляцеў чал. Можаш напісаць? Напісаць, што адрес? Віталік свой, бо пакі не маю да іх забрацца, але то тымчасова. Ну, хутка заберэш, значыцца. X- давай лепш сапраўды напішу ў чацік. x-com.pl. Вось, і карацей, на наступны дзень прыляцеў чал. Вось, паглядзеў. Ну, то бок там такі быў хлопец, ну, гады 22-25, нешта такі. Прывітаўся, усе справы. А я яшчэ тады перажываў, бо гэта быў першы год жыцця ў Польшчы, тыпу, ну, ці ўсё будзе добра з гэтым, ведаеш. Вось, а ён такі абсалютна нармалёва, тыпу, о, ля-ля, тапаля, вы адкуль, што, куды, чаму, глядзіць такі, о, ведаю, добры такі целік у вас. Дайце паглядзець, паглядзеў такі, ну што, літаральна хвіліна. Вось, ведаю, што сталася, давайце яго да мяне, дапаможаце занесці мне, там, тыпу, скрыні ёсць, няма. Калі нават няма, то прынесу сваю. Вось, дапамог яму занесці, ён нават, падаецца, і не прасіў, я сам прапанаваў дапамогу. Праз 2 тыдні звоніць, тэлефануе, кажа, што, слухайце, матрыцы хана, сэнсу мяняць няма увогуле. Давайце мы вам, карацей, зробім падарунак і прывязем проста новую. Целік, толькі іншай мадэлі. Я такі пытаюся, якой мадэлі? А ў мяне, каля што, было, ну, давайце так, перадтопавае пакаленне, так?
было 7, а яны мне 9. Я такі, я баць, блядь, я ўсё жыццё мару пра 9 пакаленне гэтых телекаў, мне грашэй не хапала. А ён па коштах у 2 разы даражэйшы за той, што ў мяне быў. Я такі, давай. Ён, вы там, тыпу, не хвалюйцеся, ўсё добра, гэта для вас будзе бясплатна. Гэта проста вось сервісны падыход. Вось, мы вам проста новы дадзім дамоў, каб вы толькі вось водгук добры паставілі. І ўсё. І ў мяне зараз той телек, аб якім я марыў ўсё жыццё, на халяву, блядь. Натуральна, на халяву. Не, ты давай гэта. Будзем працаваць. Вось такая крама, карацей. Дзякуй, сябру пакажу. Давай. Я і тэлефоны ў іх набываў усе, што ў мяне былі. І таблеты 2 набываў, бо 1 разбіў малодшы. Вось. Карацей, пытанняў ніколі не было з гэтай крамы. Вось, а я без тэрнафіл, калі што. Без тэрна на геймпадзе, пакуль што было дастаткова. Зараз вось, спадзяюся, увесну будуць грошыкі, набуду сабе DLC Грэцыю, то адпаведна запусцім стрым, пакатаемся па Грэцыі. Вось, яшчэ што там было. На штосьці яшчэ якоїсь DLC. Nordic Horizon. Вось, яно дарагое, пакуль што 70 злотых. Амаль што 20 баксаў, але ж таксама чакаю зніжку, каб набыць сабе. Ох, раніца, бляха, цені з'явіліся. Де там сонейка тая? За облаками. Так, гэтае поле нам дасць колькі? 15 000? Падаецца, еўра. Зараз, калі ўсё гэта прадамо, трэба будзе паглядзець, які там ураджай. Спеў у кастрычніку, падаецца, павінна быць кукуруза і сланечнік. Гэта мы ўсё з задавальненнем збяром. Так. І гэта павінна быць, дарэчы, кукуруза вельмі шмат прыносіць дадатковага прыбытку, бо там ураджай высокі, звычайна. Ну і сабе на кішэньку застаецца крыху. Так, ну а потым без VPN не працуе з Беларусі, ну магчыма. Гэта хутчэй як яго Белтэлекам не пускаем. Мне падаецца, Лёха, звычайная справа, калі штосьці патрабуе VPN-у з Беларусі, калі карыстацца інтэрнэтасам.
Дякую за фоллоу. Ці профі, вітаю тебе на каналі. Дякую за фоллоу. Не, поглядів якость картинки, трафік з'єбався. Блять. Курва, суворе гэта абставіны. Карыстанне інтэрнэтам з Беларусі. А я чаму? Знайшоў це Філ. Вітаночки, Філ. Зразумел. Ось равно дякую за фоллоу. Ти менш. А як чакаю? Гэта ж пачатак месяца, а чаму трафіку нема? Ці яно там ніяк не так працуе? UA Light, вітанкі! 10 стрим запар. Хобана. UA Light, паглядзі ўверх чатику. Там ВРВ просто ўжо пахваліўся з ягоным стрыком. Просто. Жрэ! Вось яно што. Ну так, там карцінак вельмі шмат, гэта праўда. Вітаю, табе таксама, вітаначкі. Тут сапраўды менш затрымка. Ну, гэта моя памылка, вывучаюся, Філ. Гэта просто простое, што, я калі стрым зладзіў, я акурат толькі скончыў працу, а ў мяне сёння справаздачны дзень. І яшчэ ў мяне там прыляцела адна задача, якую трэба будзе зрабіць акурат пасля стрымінгу. Пасля таго, як закончу стрым, я наразу палячу за малым, прылячу з ім сюды і пачну працаваць. Карацей, шмат працы, мабыць, сёння Ведзьмара нават не паспею зрабіць. Сесці за Ведзьмара, але, вось, тым не менш, 2 справаздачы, рапорты скінуць, вось, так што я просто заябаўся зранку, і там ёсць такая галка, птушка, якую трэба было перанесці на найменшую затрымку. Я гэтага не зрабіў. Таму такая срань і выйшла. Было б за што выбачацца. Але ўсё роўна непрыемна, бачыш, як ні круці, але ўплывае на стрымінг. Гэта ўсё ж такі стрымінг, а не відэа, правда? Таму, калі відэа робіш, то сердце на гэтае затрымкі там. А вось калі стрыміш, трэба ж адказваць як мага хутчэй. Тым больш, што гэта за размова. Кінуў паведамленне, бля, і хвіліну чакаеш, калі стрымер здупліцца і убачыць яго. Не бачыш ягоны стрык? Стоп. То бок, я зразумеў. Ну, гэта ж Twitch. Ну, то я вось сюды дашлю. Вось так. Гэта каб ты пазайздросціў. Як чалавек спрабуе дамагчыся. Новая серія праглядаў, 100-й стрым. Дарэчы, а ці дадавалі ў Twitch украінскую мову? Бо калі так, трэба перайсці на інтэрфейс украінскую. UA Light, ты там, можа, ведаеш. Бо ты часта ашываешся. Так, дадалі? Круть. У мяне на канале дзе-то модер 138. Ну, то добра. Гэта шыкоўна. Ўжо я украінская на Twitch. То я перайду сёння. Я не забудуся. Як твои справы, UA Light? Як выходныя праляцелі?
Девречка у пятницу ходил за подарунком у ТРЦ. У СБ був на день народження друзей. Сяброў так, учора гуляў, хадзіў гуляць у настольныя гульні. Ой, шыкоўна. Я апошні раз гуляў настолкі толькі калі быў карпарат настолкавы. 4 гады таму. Вельмі давно, вельмі давно. Нават больш, слухайце, 6 год таму ўжо. Когда што зараз у той кампаніі, дзе я працую, няма такой практыкі. ТРЦ, я так зразумеў, так, гандлёвы цэнтр. Учора шапаси, що собі? Делікатеси які? А я на виходних тільки тортик з'їв. Бо у старейшого був день народження. Єць. Амаль не потрапив. Смаженая корка. Да. Аж ну слюна потекла. Зараз трохи погуляю, треба трохи повчитися, бо не прям зміни шукаю нову роботу. О! Тобок, а чекай, ти зараз працюєш чи наоборот? Ти акурат таки шукаєш нову працю, просто що зробив нову. Все добре? Зараз ні, мотивашка. Короче, тебе підтягує зараз моцно. Давай, худший збирай. Треба буде набити собі нейкий JCB. Такий жовтий. Ці гарбузового кольору, ці жовто, подається жовтого він був. Завсюди. Бо той льотає подається по полях 30 км на годину. Будемо збирати просто так, як пилососом. Łukasz Zborowski. Where are you from? I'm from Belarus, but now live in Białystok, Poland. Ja tak rozumiem, Łukasz, ty rozmawiasz polską, bo jakieś masz polskie nazwisko. I możliwe imię Łukasz, prawda? Єп. No to fajnie. To możliwe, że lepiej pisać to wszystko na polską, prawda? Bo ja rozmawiam i rozumiem polską mowę.
цікавыя гэтыя алгарытмы, дарэчы, на Ютубе, якім чынам вось відэа пазначанае ўсё ж такі як беларускае, ўсё яно звычайна рэкамендуецца на Расію чамусьці. Вось, і на Польшчу. Я так разумею, просто простое, што лакацыя моя польская, типу айпішнік. Яно рэкамендую. Але дзіўна ўсё роўна, як ганаруецца Ютубам беларушчына. Што не ў Беларусі трэба паказваць гэта ўсё, а у метраполіях, назовем гэта так. На польскі бок і на расійскі бок. Якой халеры? Бо як гэта ўплывае на канал? Ні халеры, ні добра. Простое, што расейцы ставяцца ўвогуле агрэсіўна да гэтага, і яны вырубаюць відэа. Вось, як толькі пачынаецца. То бок, гэта ўжо негатыўны момант з боку Ютуба. Вось, і, на жаль, палякам таксама не заўсёды зразумела, пра што ідзе гаворка. То бок, яны паглядзяць, што там секунд 20-30 хвілінаў. І ўсё, і вырубаюць. Што таксама кепска ўплывае на статыстыку каналы і на ягонае прасоўванне. Дарэчы, гульня Farming Simulator. Яна вельмі папулярна ў Польшчы. Гэта таксама ўплывае на тое, што на польскі бок рэкамендуецца. Так, польскія фермеры пасля работы ідуць гуляць у Farming Simulator. Не, наўрад ці, проста гэта тут, ведаеш, вельмі папулярна. Мне, напрыклад, вельмі падабаецца вось гэты польскі падыход да фермерства. Вось, адзінае, я б нават на Беларусі зрабіў яшчэ лепш. Бо тут яны плоцяць падаткі, ім даволі цяжка, але у параўнанні з беларускімі значна прасцей, значна лягчэй, вядома. Вось, але яны плоцяць падаткі. Адзінае, што вось гэтая тэхніка, крэдыты, яно вельмі даступна, яно, як бы гэта можна сказаць, гэта можна пацягнуць спакойна, абсалютна, гэтую тэхніку і крэдыты асабліва. Вось, адзінае, што адрознівае ад таго, што я б хацеў зрабіць у Беларусі, гэта вось менавіта падаткі. Вось падатак на прыбытак і гэтак далей, усё гэта плоціцца. Там ёсць нейкі льготны перыяд, я ўжо не памятаю. Але на мой погляд, увогуле, фермерства не павінна абкладацца ніякімі падаткамі. Гэта проста дзеля таго, каб кошты на ежу і ўсё астатняе яны былі мінімальнымі. Вось, дарэчы, зноўку, я ведаю, што на некаторую прадукцыю у Польшчы толькі 2 гады як увялі НДС. А ён, курва, 23%. Нішто так сабе. Вось. І зараз яблыкі польскія, напрыклад, каштуюць 5-6 злотых у краме. Вось. І пры гэтым, бляха, нейкія мандарыны спакойна могуць каштаваць 3-4. Уяўляеш? Ну, бля, лухта. Вядома, што лухта. Ну, гэта ж вогля выглядае як вар'яцтва нейкае. Такого быць не можа быць. Насамрэч, не павінна такого быць. Просто мандарыны вязуць з краін, дзе дзешэўле... Так, кошты меншыя, разумееш? То бок... Я пра гэта і кажу, што фермерская прадукцыя не павінна ўвогуле ападаткоўвацца. Адзінае, што ты можаш ападаткоўваць, гэта калі ты прадаеш. То бок ты вось на гэтую маржу, якую заклаў фермер альбо крама нейкая, так, фермерская маецца на ўвазе. Калі вось, напрыклад, чалавек валодае зямлёю, скаці быдлам, яшчэ і крама ёсць свая для рэалізацыі. Вось у гэтай краме на прыбытак, на вось гэтую надбаўку, якую для сябе робіць фермер,
І трэба рабіць ападаткаванне. Усё астатняе мусіць быць неападаткаваным. Праз тое, што інакш насельніцтва будзе мець тое, што зараз дзеецца ў польскай краме, калі твае яблыкі, бляха, каштуюць у 2 разы даражэй за мандарына. Ну, трэш. Толькі праз тое, што вось ты падатак увёў 23%, потым жа ж накладаеш яшчэ і ападаткаванне на рэалізацыю гэтай прадукцыі. Ну, карацей, такім чынам, наколькі я ведаю, сабекошт у яблыкаў там недзе 2-2,5 злотых. То бок фермер прадае ў краму гэта за 3 злотых, крама дадае яшчэ там, ну, вось гэты НДС і гэтак далей. Ну, гэта ж трэш. У выніку, бляха, я не грамадзянін, ну, правда, у Польшчы, але вось чалавек, які карыстаецца гэтым усім, вымушаны купляць па такіх вось коштах яблык. Я тобі так скажу, што яблыкі ў мяне радзей бываюць на стале за бананы і мандарыны. Бля, тому што даражэй. Хаця, шчыра кажучы, мусіць быць наадварот, як на мой погляд. Так, ну што, усё сабралі, усё запакавалі. Трэба зараз толькі ўсё гэта вымыць. Ну і ехаць збіраць. Так, але якщо падумаць, то падаткі яшчэ не плацяць фермерам, перакладуць на іншых грамадзян через іншыя тавары. Яблыка будуць даражэйшыя ці таннейшыя. Гэта зноўку ўсё ўпіраецца ў тое, на што ідзе бюджэт. То бок, калі ў цябе чынавенства займае траціну грамадства, то вядома, што хутчэй падаткі фермера не ідуць на палягчэнне іхнага жыцця, а на аплату працы чынавенства, праўда ж? Калі ў цябе раздзьмуты апарат. То бок, праз зменшэнне падаткаў можна аптымізаваць лепш на гэтыя, бляха, бюджэт, на такія вось ініцыятывы. Плюс да ўсяго, напрыклад, падаткі для іншых можна падняць крыху, таму што ежа і ўсё астатняе будуць таннейшыя, праз тое, што фермерская прадукцыя не ападаткавана. Вось, а з улікам таго, што сельская гаспадарка і колькі ў нас працэнтаў займаецца вось у сучасных умовах насельніцтва 10, 15, то ведаеш, эканоміць на гэтай частцы насельніцтва, мне падаецца, контрпрадуктыўна. Це праблема будь-якої крайньої знайти баланс між падкаванням і раціональною економікою. Так. А ще оптимізацію всіляких там оплати чынавенства, наприклад. Ось гэта мне больш за ўсё падабаецца. Ось я зноўку прыклад Беларусі. У нас жа ж дзяржава вельмі любіць чынавенства. Ментоў усялякіх. У іх пенсіі ашалець можна. Зарплата можа быць не самая высокая ў краіне, вядома, але, бляха, ні халера не нізкая. Затое пенсія просто, блядь, там такія коэфіцыенты. Чалавек усё жыццё прапрацуе, у няго будзе там $350, напрыклад. Гэта ў лепшым выпадку. Ну, у добрым такім выпадку. Затое, бляха, у мента, бляха, з гэтым чыноўнікам уся $1000 лёгка можа быць. Лёгка. Таму што ён, бляха, працаваў на карысць дзяржавы. Гэта было капец як складана яму. А тое, што гэты смурод, выбачаюся,
толькі і рабіў, што еў, нічога не рабіў. Дзякуй за магнатэрыю, паладзін, вітанкі. Нікаго не хвалюе. Чамусьці. Так, нешта там чапляецца кудысьці ўсё гэта. Давайте, пэм. Размеркавалі. Тут праблема, што няма змогі праводзіць ацэнку працы бюджэтнікаў. Чынавенства, я так мяркую, што няма магчымасці такой, каб паглядзець, што ж ён робіць, а па факце ён жа ж проста абслугоўвае сістэму, якая працуе, якая робіць менавіта гэтыя тавары, робіць менавіта тую карысць, якую потым можна рэалізаваць. Воу-воу-воу-воу, ты куды палез? Треба буде запихнути сюди його. О, шикарно. Так, калі терпіў, оно полезло. Так, было подобно. Абсолютно згодно. Так, і туди. Паладзін, я ўчора знайшоў хлопца, які на беларускай стрыміць. Ён глядзеў дэмку Tales of Meadows і гуляў у цыву з модом на Беларусь. А што за хлопец? Чаму яго няма пакуль што ў пуле? Ён даўно стрыміць ці не? Так, ще краху. З іншого боку, які люди йтимуть на бюджетні зарплати або беззамбітні, або щось десь вкрасти. Тут, ось, до речі, каб гэтага не было ўсяго, ведаеш, тут трэба, па-першае, збалансаваць усё такім чынам, каб не было вось гэтага савецкага ідыятызма, калі чалавек, маючы зарплату капеечную нейкую, меў магчымасць размяркоўваць мільёны. Разумееш, што бок калі такое адбываецца, вядома, што ён будзе красці. Цягнуць усё, што бляха не прыбіта да падлогі цвікамі. Калі гэтага пазбегнуць, то ў такім выпадку сістэма будзе працаваць. І што вельмі важна, што я лічу вось проста неабходна, крытычна неабходна ў выпадку Беларусі, публічная справаздача. Вось, блядь, гэта
просто must have. Хоць ты бяры гэтых блядскіх прэзідэнтаў, прэм'ер-міністраў і так далей, прымушай пісаць кніжку пасля кожнага гэтага бляха, як я называецца, кадэнцыі ці як, што яны там сядзяць 4 гады. Ну, вядома, гэта не пра Лукашенка размова, што ён сядзіць ужо 30 год на адным месцы. Вось, а пра нармалёвая дзяржава. Так, змагарня. О. Так, чакайце, я зараз падключуся вось да гэтага новага стрымера. Адсочваць. Я потым пагляжу на яго паладзін. Дзякуй за спасылачку. Добры спецыяліст не пойдзе працаваць на ЗП разу менш рынку. Ну, гэта праўда, так. Не, тут вядома, але, you are right. Вельмі важна разумець. Я лічу, што калі ты даеш чалавеку даволі нізкую зарплату, адносна нізкую зарплату, хай сабе будзе сярэдні ўзровень і не болей, але пры гэтым у цябе яшчэ ёсць надзейнасць, у цябе ёсць нейкія ільготы, напрыклад, што можна прапанаваць, ападаткаванне тое самае, працэнтную стаўку у банку, пенсію тую самую, правда? То бок, калі ты будзеш атрымліваць не, як я казаў, не 250 еўро, вось, а 300 еўро, напрыклад, пенсіі, што будзе таксама сярэдні, напрыклад. На Ютубе яго іншы нік. Ну, гэта я ўжо потым пагляджу Ютуб. Ён там нейкі актывіст да 7 класу жыў у Расіі, маці пасля разводу вярнулася ў Беларусь, і ён у Літве зараз. Ну, паглядзім, што за яно. Чакайце, трэба паглядзець, куды прадаць. Сена-то гатова. Дзе нашы, чакайце, кошты, цэны. Я зафоловаўся на яго, там пагляджу, што да чаго. Можа, ён будзе нават стрыміць, то мы пераданем яго. О, добра. Так, 175 на рынку. Выдатна, паляцелі на рынок. Гемаррой уже наседзеў. Бляха. Я думаю, што там не тое, што гемаррой. Мне падаецца, там, бляха, ўжо пролежні такія добрыя. Та, ёпта! Трымайся. Гэтыя бардзюры. Так, але звычайна людзі, якія хочуць стабільнасці, не дуже здатні штось змяняць на краще. Це такі спосаб кансерватора. Дык, а хто туды яшчэ ідзе? Насамрэч працаваць. Бо ты у дзяржаве, калі ты працуеш на дзяржаву, там жа ж вялікая колькасць не чынавенства непасрэдна, якія адпавядаюць за прыняццё рашэнняў нейкіх, а статыстаў, якія робяць манатонную працу штодзень. Прыходзяць а 8, сыходзяць а 16 ці 18, у каго як. Трыц. Поп-поп-поп. Усё, колькі за 25 кавалачкаў, ёп, РСТ. Вось так вось. 25, 26 амаль штука еўро. Так, нейкі дурдом, аккаунт на Ютубе у яго Рутэніяна, назва Інстаграм Беларусіяна, Твіч змагарня, ой, зараз я ў плоту еду. Тік-ток Літваніяна. Крацей, ён яшчэ не вызначыўся. Все будзе добра, паладзін, вырашым. Галоўна, каб быў свой чалавек. Все, так. Добра, з сеном мы разлічыліся, страцілі 2 гадзіны свайго жыцця на гэта, 1,5 гадзіны свайго жыцця на гэта. Давайте глядзець, што ў нас ёсць па... Хаця вось працуе ці не працуе яно?
можна паглядзець на стан маёй вось гэтай вось грыбы. Вода ёсць. Вода ёсць, вода ёсць. Не, вось тут вады нема. І вось тут нема. А вось тут ёсць. Глядзіце, вось гэтыя 4, гэта першыя нашыя цяпліцы. Вось яны. 1, 2, 3, 4. А вось гэтыя 2... Усё, я ўзгадаў. Мы ж іх залівалі. Я памятаю, на мінулым стрыму мы 2 разы вады ім толькі прыцягнулі. Шкада, што не мам у чаціку зараз Алекса, ён бы падказаў, як гэты мод, які аўтапапаўненне працуе. Зараз. Все полетело. И я мертву, что там можно будет заправиться, правда ж, каб не летать униз туды, на озеро, за водой. Так, пристосунец. Пристосованец, так. Натуральный пристосованец. Я спробую во все боки. Мы заправиться можем тут, не? Не, шкода, мы тут не заправимся. Так, чакай. Чакай. А давай побудуем. Давай еще раз зробим гэтае. Вось гэтае, ага. І мы вось сюды гэтае вось уторкнем вось побач з гэтымі 2. Перекрывается, а тут не перекрывается. Ну добре, давай так. Чакай праверыць усё. Вось гэтыя нашы. Запрацавала. Усё, мы вырашылі праблему з вадою. Ура! Я такі шчаслівы, як ніхто. Адзем наберем бочку. То бок водою больше не займаемся. Для цяпліц все добра. Засталося толькі вось наших коровок. Ну і зараз ще пазбіраем ураджай. Я мяркую, што пабудуем потым напрыканцы гэты кароўнік. Дарэчы, я яго трошки спытаў, я не маю беларускага грамадзянства, не хацеў беларускую армію ісці, а пасля 20-го ўжо нейкае не да таго было, і нават белапазіцыя кажа, ты свой паспорт на тое, што пашпарт, зразумела, ну але... Слухай, мелказёвару ніхто не забараняў называць себе беларусам? Хаця быў народжаны ў Расіі. Таму і гэтаму хлопцу не варта заўважаць. Так, яшчэ адзін хлопец яго пытаў пра яго дзейнасць у БРСМ, ён там нешта казаў пра тое, што выступаў, то думаў, што гэта нешта добрае, а потым расчараваўся, але я ўвесь дыалог не бачу, то зразумеў, калі тое, што ён там быў нейкім актывістам. Зноўку, БРСМ, ведаеш, яна такая каварная арганізацыя. Я памятаю, як мае дзеці прыляцелі да мяне, я хачу у, Октябраты, ці як яны зваліся. Яны не маглі вельмі доўга зразумець, якой халеры бацька прыдурачныя забараняем гэта рабіць. Вось. Гэта ж менавіта дзеля гэтага і робіцца, каб уплыў быў не на дзяцей, а на бацькоў. Каб яны былі ў стрэсе. Так, у Мікіта не было белпашпарту, і быў белпашпарт. Блакітны, ну, не блакітны, сіні. Але быў народжаны ў Расіі у свой час. Ён у Хабаровск. Так, ён з Хабаровску. Чекайте, я тут
Так, гэтае мы вырашылі. Давай глядзець заказы, што ёсць. Збіранне ўраджаю. Ай, бавоўна. Бавоўна. Надта дарагія гэта вось абсталё. Хаця аренда 600 евро. Пойдем. Комбайн, поехали. Нам куды? 25-е поле, яно недзе на поўначы падаецца. А, не на поўначы, вось тут яно, за нашай фермай. €600 аренда тэхнікі. Тю! А куды потым мне гэта на млын? Збожжавы млын? Бля, хлопцы. Вы бачыце, якую кропку на мінімапе зараз адзначае гульня? У мяне ж стаіць 2 прадзільны тут, і яна кажа, што мне трэба бавоўну запіхнуць у маю прадзільню? Што? Да гандлёвай станцыі, вось да гэтай. То бок я на сваю ферму прывязу бавоўну, якую забяру. Збяру зараз. А ну паглядзім, што гэта будзе. У мяне ж там бавоўны 0. 0. То бок уся бавоўна, яна... Ну так, гэта вось менавіта тая прадзільня, якая працуе ў мяне. Першая, назовем яе так. Першая, а злева стаіць другая. Вельмі цікава. Вельмі цікава. А я думаў, дарэчы, што бавоўну збіраюць летам, а не ў кастрычніку. Вельмі дзіўна. Ну так, гэта ж паўднёвыя штаты, бо ведаеце, калі збор ідзе ўраджае бавоўны, заўсёды ўзгадваеш гэтыя фільмы амерыканскія пра рабства. А там заўсёды спякота і ўсё такое. О! Это выпадкова, я не спецыяльна зараз замяніў менавіта гэтую дзяўчыну. Чакаю, што гэта у мяне там за паддон ляжыць. Насенне падаецца. Так, ну гэта хлопец сказаў, што за 4 гадоў бацькі з 4 гадоў бацькі разведзены, там ён бацьку не ведае, амаль да 7-га жылі ў РФ, а потым маці нейкія праблемы з працай пашлі, яна павярнулася ў РБ. Божухны, колькі персанальнай інфармацыі выцягнулі з хлопца, не даюць жыцця гэтыя беларусы. Проста ў пазногці залазіць, мне падаецца часам, калі хочуць даведацца інфармацыю пра кагосьці. Так, казаў яго ўжо часткова расійскі свет у галаве быў. І з сябрамі разыходзіцца не хацелася, таму ён піпец як не жадаў з'ехаць у нейкую Беларусь. Рабіў праз КДБ, ну. Усіх на вушы падняў. Просто усіх. Та ёпта маць. Адабраць правы ў гэтага беспрацоўнага. Рэч, прыгожа тут участак, мне падабаецца. Тут можна будзе зрабіць гэтыя дрэвы, ставіць пераапрацоўку драўніну усялякай. На дошкі там і гэтак далей, а вось тут ще і поле ё. Так, ну што, збіраеш? Збірай. Давай, а мы пойдзем глядзець іншыя кантракты. Ну, крацей, все ж таки хлопча ёсць хлопча. Тут нікуды не падзецца. Апрыскванне не. Дрэвы не хачу. Каменьчыкі. Вось каменьчыкі, дарэчы, на 3200 еўрыкаў. Гэта сур'ёзна. Можа быць.
Может быть. Тут у нас что? Морква не. Бурак так само не. Соя. А, курва, хочется. Соя гэта добрая. Ну, культура маецца на увазе. Ой, 1000 евриков. За 1300 гэта кабло хаця б 3 контракты такія, то можна было б узяць, а так. Шкада. Дзе каменьчики? Каменьчики. Позычаем прадметы. Так, а што з іх больш магутнае, дарэчы, жоўты ці чырвоны? Ну давай чырвонага запражом. Так, якое поле? 23, оно побач з 25, там на поўначы, каля нашай фермы. Ну я на твічы быў яго там па 2-3 чалавекі. Яшчэ на тик-ток. Стрыміў і ў ютубе, на 3 платформе разам стрыміў, таму быў час папытаць яго трошкі. Не, гэта ты гэта паладзін не падумай, я ж без прэтэнзій, я для жарту выключна. Але гэта добра. У любым выпадку гэта добра. Як ні круці, з якога боку не глядзі, гэта добра. Пра добра, слухайце, хлопцы, я у суботу паглядзеў «Упалу». Беларусь фільма. Як мне спадабаўся гэты фільм. Так што ўсім раю, дакладна раю. Так, трэба вышэй. Нам туды. А мы ў Машнінска глядзелі на стрыме. Малайцы, малайцы. У мяне адзіная толькі прэтэнзія да аўтараў, але я ўсё ж такі, калі дагледзеўшы да канца, для сябе зрабіў выснову, што гэта быў кампраміс з бюджэтам, хутчэй за ўсё, праз тое, што яны вельмі шмат усяго паднялі, шмат якіх пытанняў. І проста шыкоўна зрабілі, як у савецкія часы найлепшыя рэжысёры ўсё зрабілі. Акторская ігра гаўно была у большасці сваёй. Дзякуй Богу, што галоўны яшчэ неяк выцягваў. Актор там, Паўлінка таксама была шыкоўная актрыса, хто там яшчэ мне спадабаўся, Уладзька. Там гэты быў, чакай. Ой, бля, забыўся, як яго пісьменнік гэты, з якімі ён бухаў пастаянна, Купала у Вільні. Вось, мне вельмі спадабалася іх гра акторская, усе астатнія, бляха, манекены, проста неверагодна. Я лічу, што гэта проста адсутнасць бюджэту, і што яны зрабілі, на мой погляд, не тое, каб памылку, а магчыма, гэта нават ужо было скасаваная падчас працы над фільмам, гэтая частка, што эліта пісьменская, якую яны асвятлялі, яны выключна на ёй засародзіліся, не чапаючы людзей, народу. Яны вельмі хутка праскочылі праз Менск, засяродзіўшыся на эліце Вільні, але вось насельніцтва Вільні ніяк не разбіралі. Вось гэта мне не спадабалася, што тыпу атрымлівалася нібы толькі эліта была за тое, каб аднавіць беларушчыну і гэтак далей, то бок за імі ніхто не стаяў. Вось такое ўражанне было. Вось, але зараз ужо пасля прагляду гэтага фільма я лічу, што ўсё ж такі быў кампраміс, таму што інакш, па-першае, быў бы занадта вялікі таймлайн у фільма, і ён і так там же ж 2 гадзіны падаецца. Цішка з метро, не цішка, хутчэй з метро. Не, ты не цішка і не з метрок, чакай, з метрок бядуля, не, цішка гарны, гэтых я ведаю, выскачу з галавы крацей, гэта актор. Там быў другі крацей, ён быў голены у Вільні, а потым яны сустрэліся на паседжанні БССР, падаецца, культпрасвеце, нешта такое, ці Беллід гэты засядаў, і ўжо у яго была такая бародка, як у Барадуліна. Бародка з вусамі. Такая.
Вось я пра гэтага актора. Вось гэты момант, што гэты фільм засяродзіўся на паводзінах эліты, але не на людзях. Ускосна гэта зразумела, бо пра дзяцінства Купала распавялі, што яна была сялянская, хай сабе і з ніжэйшага шляхецкага гэтага саслоўя, але тым не менш, што ён вырас у гэтым асяроддзі, што вельмі дзіўна паказалі купалле. Вельмі дзіўна паказалі купалле. Нібы гэта настолькі развратная язычніцкая дзея, што, прабачце, я хачу спытаць у людзей, якія здымалі гэты фільм, сука, вы хоць раз былі на купаллі? Вы яго святкавалі? Што вы там нарабілі? Не памятаю, нават коласа не заўважыў праз бараду. Ён жа не насіў бараду пад канец жыцця. Так, а з яго там, у яго была такая ленінская барада з вусамі. Вось, але фільм проста шыкоўны. Мне ён, вось ты пры гэтых бюджэтах, пры гэтых стаўленнях, гэта проста, я сядзеў, не тое каб агаломшаны, але вельмі прыемна ўражаны тым, што ён быў зняты падчас лукашэнаўскай улады, на грошы дзяржавы лукашэнаўскай, але ўсё роўна вось падкрэслю, што памятаеце, калі вы глядзелі старое савецкае кіно, яны там таксама рабілі вадывілі, усялякія карнавалы, гумарыстычныя вось гэтыя вось фільмы, камедыі, так? І кпілі проста з гэтай шалёнай дзяржавы, у якой яны жылі. І я ўбачыў тое самае у фільме гэтым Купала. Тое самае, што яны кпяць проста з гэтай шалёнай дзяржавы, якую яны і пры гэтым гэтая дзяржава не разумее гэтага. То бок у іх не хапае проста розуму, каб зразумець, што з іх у гэты момант кпяць, што не ўсё так, як яно выглядае. Вось гэта было проста топ, мега топ. Менавіта гэтая думка. Яны прачыталі, як напісана ў кніжках у разумных, як раней спраўлялі свята. Купалле сканчвалася тым, што хлопцы звычайна збягаюць здзяйсняць коітус на раку, вось рэалізавалі. Так. Але ж, я не ведаю, прачыталі ў кніжках. Вядома, што забаўляліся, вядома, але тут вельмі важна. Напрыклад, Караткевіч вельмі добра апісваў, дарэчы, Купалле. Вось калі б яны зрабілі па Караткевічу, то гэта было вось менавіта тое, што я бачу на ўласныя вочы, тое, што рэалізоўвалі ўся моладзь майго пакалення падчас Купалля. Нагадаю, што проста я ж з захаду на Нёмане, то бок я бачыў, я святкаваў Купалле і пад Лідаю, і пад мастамі. Ось, і ў горадні. Гэта было надта далёка ад таго, што паказалі ў гэтым фільме. Купалле гэта ўвогуле, гэта такое свята шыкоўнае для моладзі асабліва. Ніякога сексу, выбачаюся, ніхто там, з голымі цыцкамі не лётаў. Абсалютна. Гэта нікога не цікавіла. Потым, пад канец, пад раніцу, пайсці з хлопцам сваім ці з дзяўчынай сваёй кудысьці ў хмызы нейкія далёкія, каб цябе ніхто не бачыў у лес, гэта было без пытанняў. Але курва, лётаць каля вогнішча, гэта было мярзотна. Выбачаюся, але гэта так было. Для мяне выглядала мярзотна, гэта было зусім не тое, што сапраўды рабілася. Пакрышкі паліў, да ўсё. Не, гэта я паліў яшчэ да таго, як Купалле святкавалі. Гэта я рабіў. Я ж распавядаў, падаецца, як у берасці гэта рабіў. Мне было 4 ці 6 гадоў, 4, 5, 6 гадоў, не так. Калі мы падпалілі каля шклозавода гэтую купу пакрышкі разам з смалою, рубероідам. Палала, бляха, пиздец. 2 ці 3 машыны пажарныя прыляцелі гасіць гэта ўсё.
Вось гэта купала было. Не, ну гэта смярдзела, ты што? Як гэта ўвогуле можна купальня? Не. Купальня шыкоўная. Я памятаю, як у вёсцы маёй, не магу сказаць, што яна заімшала, яна проста адрэзаная ад цывілізацыі. Там было адное купальня. Там былі спевы, там былі вогнішчы, пры гэтым не адное вогнішча. Вось як у фільме было, сапраўды іх было некалькі. Людзі разбіваліся на па ўзросце, хтосьці там было, там, груба кажучы, 12-18, потым былі там 20-25, далей сядзелі 35, там, 40, ну і бабулі, вядома, таксама прыходзілі паглядзець, але не даядноўваліся ні да якіх кампаніяў, спявалі, гралі, гулялі, дарэчы, вянкі, вядома, рабілі, не калядавалі, як гэта, гадалі, вось, карацей, там, вянкі гэтыя, усе гэтыя справы, потым пеўня прымушалі рабіць некаторыя рэчы, каб даведацца, хто табе муж, хто табе жонка будзе, ну і гэтак далей. Вось, і да самай раніцы проста, вось гэтыя спевы, вось гэтая гра, ну, калі ў каго што было там, вось. Потым ужо у нулявыя у іншае месцы я святкаваў, там былі гітары, там былі, блядь, хлопцы, дзеўчыны зноўку спявалі каля вогнішча. Гэта не тое, каб... Яно далёка было ад бардаўскія гэтых сустрэчаў, але вядома, што ў сучасную музыку ў асноўным спявалі, але тым не менш, все роўно гэта шыкоўна выглядала. Намагаліся, у асноўным, у вялікае захапленне ўсіх ўсё роўно выклікалі менавіста беларускія спевы. Так, НРМ, так. Гэта ўсё было як Біблія. Гэта ўсё наше. Дзе ты тут? Ну, гэта будзе хутчэй набірацца. Значыцца, мы за гэтым будзем сачыць. Вось. Але я кажу, вось гэтая бляха галеча, якая насілася без кашуляў, скачучы з голымі цыцкамі, раскідваючы за вушы іх проста натуральна. Настолькі вялікія, ну. Не, такога ніколі. Ты што? Гэта такі сорам. Да божухна, што казаць, калі проста звычайная вясковая дзеўчына не магла нармалёва паглядзець у вочы хлопцу, які ёй падабаўся. А тут ще перад іншымі распранацца, вы што, пашалелі там? Яна проста, бляха, сядзела ціха, як мыш. І толькі калі там, напрыклад, падчас гадання нейкага выпадала так, альбо выпадкова, альбо наўмысна, што вось ідзі танчы з гэтым хлопцам, вось там, магчыма, штосьці адбывалася, яна там дамаўляліся і ўжо напрыканцы купалі, ішлі удваіх кудысьці пашпацараваць. І ўсё роўна нічога паміж імі не было. А тут, блядь, на ўсе гэтыя людзі скакаць голымі, ну вы проста немагчыма. Можа, хацелі паказаць, чаму ён узяў псеўданім Купала, таму тыпу так уразіла. Больш нічога ў жыцці не ўразіла, толькі гэты выпадак, так? Ну, карацей, гэткія моманты, гэта, мабыць, проста спецыфіка, і калі б у мяне спыталі, як гэта было, я б ніколі не сказаў, што яно так было. Ніводнага разу. Ну, гэта проста сорам, ну, страшны сорам. Нават вось, калі згадайце, у фільме там была пара першая, якія цалаваліся. Яны проста адышлі вось там на фоне вогнішча гарыць, а яны адышлі, ой, божах, ну дай Бог на 100 метраў ад іх. І там ляглі на беразе ракі і цалаваліся. Ну, такога ніхто не робіць. Ну, зноўку, вось, ведаеце ж гэту прымаўку, блядь, у адным куце перданеш, у іншым скажаш, што абасраўся. Уявіце, што проста, калі хто заўважыў з вёскі іх, сказалі пра гэтых дваіх, якія цалаваліся на беразе ракі, ну. А не дай Бог, гэты хлопец яшчэ і заляцаўся да кагосьці, раней да іншай. Ну, это просто пиздец, там просто бы любая бабка, якая б гэта пазнала, просто бы яго гэтым каромыслам па храбці не ганяла бы яшчэ месяц па гэтай вёсцы.
за то, што зганьбіў дачку. Ну, але ўсё роўна, калі гэтыя эпізоды вось два, гэта тое, што выключылі з апавядання народ Беларусі, вось, і нейкае дзіўнае стаўленне да купальня, усё астатняе вельмі добра зроблена. Мне спадабалася, я быў вельмі задаволены пасля прагляду. Яшчэ праблема была у ліпсінг, гук часцяком спазняецца. Ай, халерыў, я на тэлевізары глядзеў. Я не заўважыў гэтага. Мне не спадабаўся, калі ўжо у дэталі тэхнічныя, мне не спадабаўся грым. Вось я быў проста, кепска ўражаны, бо фільм толькі пачаўся, а я ж паказалі Купалу ўжо старога, які з маці размаўляў, якая памерла. Вось, і па-першае, першая дэталь, дакладней сказаць, ён жа ж паказалі сцэны, дзе ён упаў з 10-го паверха. І на ім было два пантофлі. Ліпсінг, так, я зразумеў. Сінхранізацыя груп. Вось, а па факце ж вядома, што адная пантофля засталася на тым паверсе, дзе скуль яго скінулі. На ім павінна была быць апранутая адна пантофля, а ў фільме паказалі, што было дзве апранутыя. Такая дэталь, якая сцвярджае, што не ўсё так чыста ў гэтым апавяданні, калі казалі. Адзінае, што падказвае, што тыпу улады прыехалі паразбірацца, ні халеры не разбіраліся, проста сказалі адразу тыпу самагубства ці выпадак, да пабачэння, ўсё. Вось. А дэталяў там было значна больш. Падчас смерці. І грым на старым купалі, гэта, такі, бляха. Такая кепская маска была апранута на яго на твар. Што ж, здзіўляе. Як ты тут 54%? Яшчэ доўга ты будзеш тут валэндацца. Вось, так што, мабыць, гэта адзіна. Зноўку паўтарую, я лічу, што ўсе гэтыя хібы, якія ў фільме былі, яны паўсталі проста праз недахоп бюджэту. Вось 100%. Калі б быў бы добры бюджэт, было б і грым выдатны быў бы, і зачапілі б яны і народ беларускі. Таму што, на што мяне накінуў, можна сказаць, што ўсё ж такі накінуў, не сутыкнуў мяне з думкаю, а літаральна кінуў на гэтую думку, калі я перасэнсоўваў гэты фільм ужо ўвечары, седзячы з гарбаткаю. Гэта пиздец, у маці яго ўвогуле ніводная гэтая, цягліца на твары не варушылася. Так і у яго таксама. У яго толькі ніжняя частка твару варушылася. Все астатняе было просто пластикавае. Што я перасэнсоўваў і чаму мне так спадабаўся ўрэшце гэты фільм? Шмат ідэй, якія прасунулі супрацьдзяржаўныя, назовем гэта так. Вось, і пры гэтым усё гэта зроблена за грошы дзяржавы. Вось. Але гэта тое, што глядзіце, як дзеячы беларускамоўныя яны ўзляталі. То бок Купалу было патрэбна проста пісаць на беларускай вершы. Была патрэба зрабіць п'есу, ён зрабіў паўлінку. Гэта проста адразу шэдэўр. Што гэта кажа, што у той час у грамадстве была велічэзная патрэба у вось такім не той каб стаўленні, але вось на паднашэнні сваёй роднай мовы да гэтага п'едэсталу, да таго, што яна не горшая за іншыя, за тую самую дзяржаўную расейскую, так, за забарону ўжывання беларускай і тому падобныя рэчы. Вось, то бок, проста рабі сваё, як гэта рабілі ўсе іншыя. Пры гэтым Шакурову пілі як чэрці, проста хлялі гэтую гарэлку ва ўсе шчыліны, якія толькі ёсць у гэтай галаве. Вось. І ўсё гэта карысталася велічэзным попытам.
Вось, і ў той же самы час параўнайце гэта з бягучым станам, наколькі насельніцтва атручанае. Вось, што нават калі ёсць прапанова, попыт вельмі слабы. І на гэта ўплывае вельмі шмат абставін. Вось. І над гэтым варта. Стой, куды паехаў? Над гэтым варта задумацца, над гэтым варта працаваць, таму што гэта, вядома, мы вельмі, усе беларусы, мы вельмі ганарымся сваімі класічнымі пісьменнікамі, вельмі ганарымся усім, што адбывалася ў той час, пра што прайшоў наш народ. Але трэба гэта мець на ўвазе і трэба з гэтым працаваць. Вельмі шчыльна. Гэта вельмі добрае. Добра дае разуменне, што нам трэба рабіць. Why? Не why, чакай. Оу? Не оу. Так, ай. Боже, бляха, пакуль знойдзеш на што націскаць. У адным адное, у другім другое. Все, так. Паехалі аддамо, заробім крыху грашэй. Ой, так, Кірыл казаў, што фільм да пратэсту 20-го, так. Ну, там і бачна гэта па акторах. На полку базанцыстычны варта некаторы час ляжаў фільм у інтэрнэце ў недаробленым стане, і, мабыць, нейкі энтузіасты монтаж дараблялі, гук выводзілі ўжо без грашэй. Гэта добра, што знайшліся гэтыя людзі. Так, я ведаю пра тое, што яго здымалі яшчэ да 20-го года, таму што гэта бачна было вось па таму актору, пра якога кажу табе, што я забыўся, як яго завуць. Бо я яго ведаю сёння, і ён выглядае моцна старэйшым. Нібы гадоў 10 прайшло. Дарэчы, яшчэ і на гэтага памятаеш эпізод, дзе Купала сабралі ў Петербурзе. Вось, у іх там был раут нейкі, яны там усе славілі яго, а там быў Цэслер. Дызайнер беларускі Цэслер, ён адыграў гэтага мастака нейкага. Ён там выглядаў моцна маладзейшы. Ну, нібы 10 год дакладна назад здымалі гэтыя сцэны. Дык ты ж камені на поле не ўсё сабраў. Усё сабралі? Мы кантракт выканалі ўжо. Грым, хутчэй за ўсё? Не, я лічу, што там не грым. Таму што там іншы яшчэ вось гэты актор, які добра адыграў калегу Купалы па Вільні, і потым яны сустрэліся яшчэ на паседжанні. Вось, то ён таксама малода выглядае, зараз ён выглядае значна старэйшы. Так, выбачаюся, трэба адказаць, бо начальства патрабуе адказу. Так што такія вось справы. Так, і там, бачыце, 80%, то бок бавоўну ўжо сабралі. Зараз мы каменьчыкі прадамо, гэта будзе там 200 евро. Але гэта ж 200 евро. Што, яны на дарозе валяюцца, не? Там проста полоска засталася. Полоска, там не полоска, там кавалачак застаўся, таму што кантракт быў выкананы. І далей, калі выконваеш кантракт, яна не дае збіраць. У гэтым вялікая праблема, калі ты збіраеш збожжа. Таму што ты яго згубіш. Ты не прадасі больш. Так, грым асвятленне ў кіно могуць маладзіць, так і старэць. Ды і зараз 26, як прыкладна 8 гадоў прайшло. Ну вось. О, 344 даже евро, нават не 200. Так, збіраем гэтае. Ага. Падзем да ось сюды. Не, во. Трэба будзе выкінуць цюк. Так, мабыць.
мабуть, все ж таки не так, а ось так. Викидай його. Так, ён аўтапагрузчык ці як ён? Як ты працуеш? Падаецца, яно тут не дае ў аренду аўтапагружальнікі. Ну і што мяне вельмі здзіўляе, гэта мне трэба завесці на сваё... у сваю прадзільню. Вельмі цікава. Як гэта будзе адбывацца? Чекай. Ось так ось. Поехали. Дык выгружаў бы з камбайна адразу на прадзільне. Ну так. Аптымізацыя. Але захацелася вось так. Менш рухаў, гэта праўда. Так, ну што мы тут? Бачылі авечкі, колькі трэба воўны. А вы мне тут выдаеце. Оп. Контракт выканан. Так, зараз самае галоўнае, самае цікавае. Ці ў мяне будзе у маёй прадзільні бавоўна. Тут воўна. Не, яна проста знікла. Там же ж было больш за 1200 літраў, правда? А не, глядзі. Гэта ж хвосцік, які застаўся. Які, тыпу, каб гэта была іншая прадзільня, яна бы было прададзеная. Я б на гэтым зарабіў грошыкі. А так атрымліваецца, што гэта проста хвосцік, які застаўся мне. Цікава. 1200 літраў на халяву. Так, авечкі толькі па воўне, а ты бавоўны несеш. Ну так хай заздросцяць, каб яны давалі такія цюкі. Так, сюды давай, толькі паглядзім, ці можа ёсць што. Не хацеў бы я здаваць гэтую тэхніку, бо яна ўсё ж такі прадаецца да... Яшчэ каменьчыкі ёсць. А я ўжо здаў задачу. Правда, тут 2000, не. Ранні 1700. Ай, карці, гэтая справа вельмі доўгая. Я хацеў бы ўсё ж такі толькі збіраць ураджай. Давай, здамо, заробім свае грошы. І паляцелі, мабыць, да обеду. Правда, матаем час. Приблизно 12 гадзіне. Ну, недзе так. 12, потым 15, і на гэтым кончым наш сённяшні дзень. Так, што у нас ёсць? 900, дзякуй, не трэба. 3800 за сланечнік. Соя. Бурак. Бавоўна. Бурак. Бурак, бавоўна. О, боже, 800 бавоўна і морква. Блин. 3000 зарабіць на сланечніку.
Слухайте, ну такое. Мне падаецца гэта мала. Прополка, я б гэта ў іншы дзень, які я б гэта зрабіў. Зараз мне гэта не цікава. Апрыскванне. Не, давай матаць да 4. До 3 гадзіны дня. Так. Щось я затрандзіўся, дзівіўся і зараз на... Зразу на пліце згарэлі. Спачуваю. Але такое бывае. Зато і размова цікавая, спадзяюся, атрымалася. Можа, смачна не паесі, зато добра паразмаўляў. Так, ось яна 3 гадзіна дня. Глядзім, што мы маем. Так, это морква, бавоўна, бурак, бавоўна, шпінат. Я раз сабе шпінат саспеў. Гэта другі падаецца ўжо ураджай шпінату. Бурак, соя, санешнік, шпінат. Добра, я ўсё зразумеў. Не трэба тлумачыць. Паляцелі адпачываць. На сёння я напрацаваўся. 166 тысячаў еўраў. А давай мы пойдзем спаць, раніцу прачнемся. Вось. І, мабыць, зберем траву. Правда, а потым уже зоймемся коровамі, ці можа зараз коровы. Але калі я коровы зараз пастаўлю, на наступны дзень працоўны у мяне будзе трава вось тут. Так. Я фотку показал, чтобы з мяне поржали. Так, добре, не. Робім наступне. Ідем спаць, лягаем спаць. Потым робім сваю справу з коровамі. І ўжо на наступны стрым мы пакідаем гэтую траву, вось гэту всю возню, якая тут побач з маёй фермы будзе адбывацца. Давай, лягаем спаць. Дон да бідон, ё найміты, якіх за стерно можна садзіць. Так, гэтым і займаемся. Мы не ўсё робім сваімі рукамі. Мы наймітаў выкарыстоўваем актыўна. Дзед, як справа, дзед? Мне падабаецца, як ён паварочваецца ў наш бок, глядзі. Нібы танчыць. Так. Выйшлі. Ну што? Можна збіраць ураджай, правда? Так, готовы да збору. У нас лістапад. Шыкоўна. У нас лістапад. Трава у нас на 2 полях. Правильно я разумею? І на гэтым мусіць быць. Так, і тут у нас ёсць. А вось гэта у нас ужо да весны будзе. Стадыя росту. 213 тысяч, то бок мы зарабілі 50 тысячаў прыблізна. Евро, пакуль спалім. Так, падобна на цябе. Не, я не настолькі стары. Я значна маладзейшы за таго дзеда. Зараз вось што мы зробім. Мы пойдзем вось пад гэты намёт. Там у нас мусіць быць воўна. Так і ёсць. Давай сюды мы папераносім воўны, а потым збудуем сабе кароўнік. Ты пра гэтыя смайлікі? Не, ну то ж бачыш, што гэта дзед, які больш падобны на дзядзьку Рыгора. Я ж рабіў не па сваім вобразе, а па пісьменніцкім разуменні хутчэй. Каб гэта больш адпавядала каналу Дзед Максім, бо так знешне яшчэ не выглядае на дзеда. Шарана. Я ж кажу, мне больш за 40 гадоў, але ж ты ж разумееш, што при гэтым галава ўжо сівая, гэта праўда. Галава ўжо сівая, але тым не менш скура, там, барады гэтага нічога не мае.
Я хутчэй больш падобны вось на персанажа, які калі сядзем у трактар. Вось я нешта такое прамежкавае паміж гэтым персанажам. Вось калі так паглядзець. Вось паміж гэтым персанажам і дзедам, які ёсць на смайлах. Нешта такое сярэдняе. Так, з пашпарта скан рабіў, каб смайлікі зрабіць. Гэта нейкі вядзьмар-майстар Гервант у трактары сядзеў. Плях, не тут паехаў. Не, ён жа ж не лысы быў. Лысы у акулярах. Ці шотцы. Так, а ну хапай тюкі. Все, гэтую напоўнілі. Наступную давай. О, цяжкая артылерія, на 4 пакункі даюць. Так, і апошні аўчар не засталася. А потым як падрублю другую гэтую прадзільню, як яны будуць удваіх даваць тканіну на фабрыку адзення, як будуць у мяне грошы ракою ліцца. Ух, зажывем. Памыліўся крыху, не ў той бок занес. А апошняя нарэшце. Не люблю я гэтую ручную працу, але што зробіш, калі па-іншаму ніяк. Так, добра, воўну зрабілі. Давай паглядзім, што ў нас тут ём. Цікава, яшчэ збіранне ўраджаю у нас ёсць. Та ты шо? І што мы тут збіраем? Сланечнік, бабы, шпінат, бурак, морква. Ну, вось гэта можна будзе сабраць потым. Так, давай глядзець. Тут у нас поўная. І гэта так. І гэту тойку напаўняем. 26 тысячаў. Ну, мабыць, яшчэ 2-3 дні будзе і гэтая поўная. 2-3 месяцы. І потым мы яе таксама запусцім. Каб яна запрацавала, каб у нас майстэрня наша кравецкая таксама рабіла на 100% сваёй магчымасці, бо пакуль што, бачыце, нам не хапае тканіны забяспечыць яе. Так. Добра, хадзем бліжэй да поля, будзем глядзець, што можна зрабіць з каровамі малочнымі. То есть тут для дарогі станем. Потому што я думаю, што перапрацоўчыя нейкія прадпрыемствы яны будуць ніжэй. А вось тут будзе стада пасвіцца. Так, будаўніцтва сюды.
Контейнеры абсталявання, коттеджы, сараі, бункеры. Вось тут коровы. О божах, о, блядь, покажи. О, что за кошты шаленые? Вы что, 500 тысяч? Где же я столько возьму вам? Коровы молочные. Так, увага. Гэта племянной хлеў. Не. Гэта племянны хлеў. Не. Для отрыванька пасвечаць дзельцы буду можна налаштаваць. Добра, вось гэта кароўнік. 250. Як я прамахнуўся з коштамі. Та на кароў тут трэба ачмурэнныя грошы. А гэта? Во, 130 тысяч, это то, что трэба мне. Дарэчы, а куды ён будзе пхаць? Ага. Ты, ёб твою мать, ты паглядзі. Ён адразу ідзе з гэтым, ага, з полем. Так. А з правага боку тады мы што можам зрабіць, калі раптам у нас тут? Чакай. Ён напалову ўтоне ў гэтым полі. Ой, бляха, муха. Ой, як мне гэта не падабаецца. Які ж ён агромністы. Ашалець. Ось тут, карацей, трэба. Ну, добра, давай. Так. Мы идем вось тут. Так, а куды мне тут можна залезці, каб скончыць? Так, готово. Усё. Вось гэта мы таксама выкарыстаем для якога-небудзь, мабыць, для вось яшчэ аднаго цялятніка. Це на што ён мне патрэбны? Гэта ж проста так, вось глядзіце, як яны доўга растуць. Жудасць. Лепш цяпліцы зрабіць будзе, дарэчы, во. 3 цяпліцы сюды паставіць. Яны хаця б грашэй несуць больш. Так, найми китайцев за низ крыс. Усё мы тут зрабілі. Так, давай паглядзім бліжэй. Халера. Так, адсюль трэба будзе забіраць малако і лайно. Правильно? А гэта адчыняецца? Гэта адчыняецца. Ябать! Наутилус, а гэта... У іх робот прыбіраць будзе на ферме, і што сабе? Чуеце? Пазваніце там камусьці з гэтага міністэрства, якое займаецца гэтымі справамі. Хай паглядзіць, як я раблю. Так, ну гэта ж вода, правда, вода. Так, сюды ежу будзем прывозіць, но гэта вось мы будзем стрыгчы зараз траву, ды назбіраем тут усё.
Что за хлев? 150 тысяч пакистанцев, так. Для коров хлев. Мы выходим молоко, я ж написал. Ля. Так, коровы. Ну, якія коровы, до речі. Цікаво. Вось мне больш за ўсіх падабаліся заўсёды вось гэтыя. Рудыя. Лімузінская порода. Так. Гэта расшыцца па продажу такой спабыта, коровы паўлёвлі траву, сена, ТПЗР. Равновода, тварина досягла статевої зрілості, здорова тваринами старше 18 здатні розмножуватися. Так, ось гэта мне патрэбны вялікія. У нас 60 тысяч, а то бок мы сабе набудзем, я не ведаю, там 20 кароў, падаецца, плюс-мінус. Вось, і потым будзем дабіваць до 66. За 150 тысяч рублёў. Так. Усё. Гэта зразумела і ці вось гэтае. Яна таннейшая, дарэчы, галштыны. Галштыны добра даюць малако. Але вось гэтае, яно больш тлустае малако даюць, не? Для продажу. А гэта... Бо лімузіны, падаецца, гэта мясная парода. 20 гадоў прайшло. Так. Вось гэта вырабляе малако. Во, вось гэтае мне патрэбнае. Бо гэта абердзіна ангусская. Гэта таксама мясная парода. Шведская парода. Малочная. Ну гэта ўвогуле нейкая афрыканская. Для малака і буйвалы. Ну так і ёсць. Азіатская. Ну добре, давай галштинов. 10, 20. Так, ну хай будзе ось так, усё ж таки. Давай. Давай глядзець, дзе вы там мои? Добре, шпацыруеце, звычайныя кароўкі. Так, мы выйшлі ў малако. У нас ёсць задача на наступны раз. Гэта трэба будзе вывозіць яшчэ лайно. О, дарэчы, вывозіць яшчэ лайно адсюль мы можам будзем браць зможам браць кантракты на гэтае угнаенне. І адпаведна сюды, я так разумею, вось гэта сметнік, гэта дзеля саломы на подсціл. Падаецца так. То бок нам ще і салому патрэбна будзе, і, магчыма, нам трэба падумаць над тым, каб набыць сабе поле пад зярно, каб рабіць камбікорм каровам. Ну і, адпаведна, была б салома на подсціл. А пакуль што вось так усё пакінем, у нас ёсць час яшчэ, ну, небагата, час таму не. Лепш мы займемся гэтым на наступным стрымы, то бок і вадою, і усім гэтым. Давай паглядзім тут. Вось тут карову, у іх нічога няма. То бок нам трэба ім гэтае ўсё забяспечыць на наступным стрымы. Трава будзе, сена будзе. Так. Дзе, дарэчы, салому? Салому не ўпэўнены, што мы здабудзем салому. Ну, набудзем, проста ў краме набудзем. Так, а дзе, дарэчы, камбікорм? Вось, поўны змешаны рацыён. На 100%. Добра. Вось такія справы, карацей, на сёння. Даволі шмат паспелі зрабіць. Зарабіць. Рэч, вось гэта можа пафарбаваць. Каб не засмучвала нас тут. Будаўніцтва, сюды, фарбаванне, вось так. На М падаецца, ага. Так.
каб гэтая трава тут нам не перашкаджала. І вось гэты край таксама. Крышачку вось так наверх закинем, каб можна было спокойно трактором ездить. Так, а чому ён, дарэчы, круглы у мяне? Як змяніць на квадратны? Ага, ось так. Ось так, шикарно. Так, у Брытаніі ёсць месца, дзе кожны год цыгане стаюць таборам на адным полі. Кожны год тыя фермеры пачынаюць разліваць жыжу, ну. Гэта я бачыў, так. У ютубчыку пра гэта распавядалі. О, гэта мы бетоном тыпу залілі. Цікава, цікава. Цікава, тут коровы будут пацарываць ці не? У нас есть коровы, ёпта. Мы доросли. Мы величезныя, мы могутныя. Мы шмат што можам. Цікава, павінна даставаць да гэтай вось аўтаматычнай палівання нашай. Давай паглядзім на нашу статыстыку. Фінансы, вось гэта так мяне больш цікавіць. Ну тут, вядома, мы ў мінусе, але ў мінулым месяцы 122 980. Нармас у нас прыбытак за месяц. Вы не лічыце? Божых, на каб толькі ў рэальным жыцці хаця б палову гэтага. Я б столько паспеў зрабіць шыкоўных рэчаў у гэтым. Добра. Добра. Гаспадарка расце, мы развіваемся. Вось, пойдзем з вамі ў рэйд. А ландшафт змяняць нельга можна. А як ты пад'едзеш? Як я пад'еду вось сюды, дык тут жа ж можна праехаць. Збоку, вось тут. У любом выпадку ж адсюль будзем таскаць рукамі малако. Вось, ну а жыжу-то ўжо заедзем. Можа, як ты кажаш, ландшафт падрыхтаваць крыху, дарэчы. Давай так зробім. Пакуль ёсць хвілінка часу. Так, улагоджванне. Что, не хочешь? Не установлено. Як это не установлено? Все установлено у нас. Ну, карацей, вось, што магчыма, то залагодзілі. Што немагчыма, гэтака застаецца. Бачыш, во, нармалёвы схіл. Можна заехаць і выехаць, усё добра. Вось, так. Хадзем у рэйд у такім выпадку. Так, гэта не твоя тэрыторыя, не гэта моя, інакш я бы не падбудаваў бы там гэты сарай хлеў. Ёсць ралеф і ўсё, ну туда ралефа паляцелі. Дзякую, хлопцы, усім за прагляд велічэзны. Як заўсёды, падтрымліваць вольную Беларусу, падтрымліваць Украіну. Мы побачымся заўтра у лонг-дарку. Будзем збірацца, смажыць шмат мяса і выходзіць у бок попельнага каньёну. Вось, так што надоўга не развітваемся. Усім да пабачэння і добрага панядзелка. Усім пакуль.